Вучыцца перамагаць. Свята з нагоды Дня ведаў прайшло і ў вучылішчы алімпійскага рэзерву. Падняцце дзяржаўнага сцяга пад гімн на алімпійскіх гульнях і чэмпіянатах свету і Еўропы – гэта кульмінацыя кар'еры прафесійнага спартсмена. З адпаведнай цырымоніі і пачалася ўрачыстая лінейка. Выхоўваць чэмпіёнаў тут умеюць. Амаль кожны з навучэнцаў – прызёр альбо пераможца прэстыжных стартаў. Мне очень нравится, потому что у нас в училище такая атмосфера дружелюбная, дружественная. Мы друг другу помогаем, преподаватели к нам хорошо относятся. И мы можем как-то себя чувствовать более раскованно, но при этом выполнять то, што ад нас требуюць. Гомельскае вучылішча адно з лепшых у краіне. Навучальны год пачаўся амаль для 300 юнакоў і дзяўчат. 92 з іх пачаткоўцы. Усе яны прадстаўляюць 12 алімпійскіх відаў спорту. У гэтым годзе сфарміраваны па 2 8 і 9 класаў, 3 10 і 4 11. На лінейцы прысутнічалі і выпускнікі вучылішча, якія паступілі сюды на курсавую падрыхтоўку, дзе навучаюць будучых трэнераў. Дарэчы, за лета тут падрыхтавалі матэрыял на тэхнічную базу. Хутка навучэнцы вучылішча змогуць трэніравацца ў новым спартыўным комплексе на Партовай. Вступает в строй, это многофункциональный спортивный комплекс на Портовой 12, где созданы все условия. Там 7 спортивных залов, и велобаза, и тренажерные залы, и игровой зал, значит, фитнес-зал, велобаза. Ну, как говорится, все, вот трудись, и все зависит только от ребят, от их целеустремленности, от их упорства, от их трудолюбия. Ну, конечно, это все будет прививать тренер.